У цэнтральнай гарадской бібліятэцы імя Пушкіна абласнога цэнтра сабраліся прыхільнікі беларускага і украінскага літаратурнага слова. Тут адбылася прэзентацыя 3-го нумара альманаха «Справа». Выдае часопіс беларускае таварыства украінскай літаратуры. Яго мэта – падтрыманне беларуска-украінскіх літаратурных сувязей. У альманаху мастацкія і навуковыя творы на беларускай, украінскай, рускай мовах, а таксама на палецкіх дыялектах. Бодай самый такий старий автор, якого ми представили в нашій сторонці, це мінський поет Франц Савіч, який написав, від якого залишився один вірш на пінчуцькій гаворці, записаний його сябрам по пам'яті. Прадстаўнікі рэдакцыйнай калегіі альманаха пазнаёмілі чытачоў са зместам 3-го нумара альманаха, таксама з яго аўтарамі. Некаторыя з іх прысутнічалі на сустрэчы. Сярод іх вядомая брэсцкая паэтэса, празаік і драматург Зінаіда Дудзюк. Яна пазнаёміла з гісторыяй свайго творчага сяброўства з украінскім пісьменнікам Валянцінам Грабоўскім і прачытала свае вершы ў яго перакладзе. Там соловейко юний на світанні присвятить кожну пісню нам дзвінку. Чекає нас обох гора кохання. Як жаль, що ти не знаєш про таку.